Рымская імперыя ніколі не знікала. Прынамсі, гэта сказаў бы вам сучаснік тых падзеяў. Хутчэй за ўсё, калі вы думаеце пра сканчэнне рымскай імперыі, калі вы пра гэта, вядома, думаеце, вы ўяўляеце сабе вось нейкі такі малюнак. Увогуле, ўся наша культура малюе прыкладна нешта такое, што былі вось рымляне, нармальныя такія людзі, потым прыходзяць варвары і бум, сярэднявечча, чума, жах, трагедыя. Але фактычна большая частка ўдзельнікаў гэтых падзеяў, у тым ліку, дарэчы, варвары, якія знішчылі гэтую рымскую імперыю, не лічылі, што яны знішчаюць нейкую рымскую імперыю. Чаму? Перш за ўсё, імперыя была ўжо ад пэўнага часу на той момант падзеленая на ўсходнюю і заходнюю. І нават калі гэтыя варвары знішчылі там вось гэтую заходнюю імперыю, што яны робяць? Яны ўвогуле-то пасылаюць гэтыя імперскія рэгаліі сюды, у Канстанцінопаль, на ўсход. І вось гэтая заходняя імперыя жыве яшчэ да 15 стагоддзя. Мы яе называем Візантыяй, але фактычна сучаснікі яны заўжды называлі яе менавіта рымская імперыя. І, дарэчы, навошта варвары туды пасылаюць рэгаліі імператараў? Таму што варвары ўвогуле-то лічылі сябе падданымі Рыма. І паслалі яны гэтыя рэгаліі менавіта таму, каб ад імя імператара ў Канстанцінопалі кіраваць гэтымі тэрыторыямі на захадзе. Фактычна, яны вызнавалі, што яны працягваюць быць падданымі Рыма. Дарэчы, варвары гэтыя не такія злоснымі, якімі вы іх можаце ўяўляць. Большасць з іх ужо былі хрысціянамі, іхнія эліты размаўлялі на латыні. І ввогуле-то гэтыя людзі, іх цягнула да рымскай цывілізацыі, яны хацелі стаць рымлянамі. І адна з прычынаў, чаму яны разбураюць Рым, гэта таму, што ім не плацілі, бо яны служылі і складалі большасць рымскай арміі, і таму, што ім не давалі грамадзянства Рыма. А для звычайнага чалавека так увогуле жыццё стала нават лепшае ў пэўным сэнсе пасля разбурэння Рыма. Мы ведаем дакладна, што ў сялянаў на тэрыторыях Італіі ўжо пасля разбурэння Рыма стае дыета значна лепшай, напрыклад. Але нават першыя 50 год пасля таго, як знікла гэтая заходняя рымская імперыя, увогуле-то сучаснікі не лічылі, што знікла нейкая рымская імперыя. Прыдумалі гэта толькі праз 50 год, калі імператар Юсцініян візантыйскі вырашыў, што трэба заваяваць Італію. І выйшла нязручна, бо варвары ўсё яшчэ лічылі сябе фактычна падданымі Рыма праз 50 год. І выйшла так нязручна, што рымляне цяпер прыйшлі, іх заваёўваюць, і яны самі пачалі таксама больш дыстанцыявацца ад гэтай рымскай культуры. Таму фактычна так, можна сказаць, што яны самі прыдумалі у Канстанцінопалі гэтую ідэю, што Рым быў знішчылі, і самі фактычна яго дабілі, бо гэтыя варвары ўжо прыпынілі да іх цягнуцца як да такога цэнтру. Так сказаць, самі сваімі рукамі знішчылі рымскі свет.